Контакты с Поднебесной. Китайская логистичная компания проявляет интерес до товаров з Витебской области. Навяли мосты. У Новополоцку завершены выпробования опоры моста праз раку Заходняя Двина. Паясы ручной работы. На выставе у Витебску представлены некалькі сотень паясов от майстров з усяго региону. У эфире «Витебский вестник». У студии Наталья Байнарович. Вітаю вас. Міжнародная лагістычная кампанія з Китая намерена супрацоўнічаць з Віцебскай вобласцю і ўжо абмяркоўвае аптымальныя шляхі паставак прадзівінскіх тавараў КНР на афіцыйным узроўні. Акрамя таго, кіраўніцтва кампаніі зацікаўлена ў набыцці беларускіх тавараў, асабліва прадукцыі сельскай гаспадаркі. Размова аб гэтым вялася на сустрэчы ў абласным выканаўчым камітэце. Наш корэспандэнт Ольга Шмаргун прысутнічала на ёй і падзеліцца падрабязнасцямі. Беларуска-кітайскія сустрэчы ў белай зале абласнога выканаўчага камітэта сталі частымі і звыклымі. Віцебскую вобласць з Паднябеснай звязваюць цесныя адносіны. Пабрацімскія сувязі з правінцыямі і гарадамі, супрацоўніцтва з асобнымі карпарацыямі ў розных галінах, энергетыка, лёгкая і харчовая прамысловасць. Мы построили установку на Лукомльской ГРЭС 400 мегаватт. Мы построили Витебскую ГЭС с помощью китайского капитала и китайских кредитов. Мы модернизировали льнокомбинат с помощью китайцев. У нас есть заключение с компанией Дирекс о строительстве молочно-товарных ферм за счет прямых иностранных инвестиций. У нас есть переговоры с национальной корпорацией по зарубежному сотрудничеству о строительстве тех же молочно-товарных ферм, но за счет льготных китайских кредитов. Акрамя таго, Кітай зацікаўлены ў пастаўках беларускіх тавараў, сухога і ультрапастэрызаванага малака, оптыка-валакна, кабелю і кандытарскіх вырабаў. Гадавы тавараабарот Віцебскай вобласці і Китая 80-90 мільёнаў долараў. Каб гэтыя сумы павялічваліся, якраз і абмяркоўваюць пытанні лагістыкі. Транспартныя выдаткі пры пастаўках прадукцыі ў Паднябесную складаюць 30-40%. Максімальна знізіць іх і зрабіць шлях беларускай прадукцыі ў Кітай таннейшым і прасцейшым – вось інтарэс мясцовых уладаў і вытворцаў. Кітайская карпорацыя, якая спецыялізуецца на міжнародных перавозках, гатовая яшчэ і закупляць беларускія тавары. Мы знаем, что белорусские продукты очень качественные и натуральные, поэтому мы сюда приехали. Для нас это тоже хороший шанс, чтобы у глубоко узнать продукты белорусские, чтобы как больше расширить бизнес. Супрацоўніцтва з кітайскай лагістычнай кампаніяй можа стаць узаемавыгадным праектам. Падчас свайго візіту на Віцебшчыну госці з Паднябеснай азнаёміліся з работай мясцовых прадпрыемстваў харчовай і лёгкай прамысловасці у абласным цэнтры і Оршы. Ольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Тым часам у Новополоцку завершены выпрабаванні опоры моста праз раку Заходняя Двина. Часовая умацавальная канструкцыя вытрымала неабходную нагрузку. Які транспарт цяпер зможа бяспечна рухацца па мосце і як доўга? Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Шэраг дэфектаў, якія перашкаджалі далейшай паўнавартаснай эксплуатацыі моста праз раку Заходняя Двина, выявіла абследаванне. Мост праверылі на трываласць інжынера Віцебска аўтадар і беларускага дарожнага навукова-даследчага інстытута разам з мостабудаўнікамі. У выніку прынялі рашэнне узвесці часовую умацавальную апору пад пралётам, дзе была выяўлена небяспечная шчыліна. І вось работы завершаны. Канструкцыя праходзіць поўнае выпрабаванне. Установлена опора под трещину. В пятом пролете отсыпано для предотвращения ее дальнейшего раскрытия. И вот сегодня специалисты института Белдор-НИИ проводили замеры по раскрытию этой трещины в дальнейшем. В условиях уже существующей временной опоры само поведение трещины под нагрузкой. Вынікі кантрольных выпрабаванняў станоўчыя эксперты сцвярджаюць, што канструкцыя адпавядае патрабаванням. У бліжэйшы час спецыялісты беларускага дарожнага навукова-даследчага інстытута дадуць сваё заключэнне, які транспарт цяпер можа рухацца па мосце. По предварительному все равно она не более 30 тонн нагрузка на ось. Она и с учетом временной опоры по предварительному заключению должна остаться 30 тонн. Так? Ну не 5, как сейчас, а 30. Тэрмін эксплуатацыі часовай умацавальнай канструкцыі не больш за 3 гады. Гэтага часу дастаткова, каб распрацаваць праект рэканструкцыі моста і выканаць неабходныя работы. Юлія Устінова, Сергей Пальцаў, навіны, Новополоцк.
Забарона на лоўлю ўсіх відаў рыбы уводзіцца ў Віцебскай вобласці з 10 красавіка да 8 чэрвеня. Гэты перыяд нерасту і рыбачыць можна толькі адной вуды з адным кручком альбо спінінгам у светлы час сутак з берага ці масткоў, не заходзячы ў ваду. Плаваць на маламерных суднах таксама забараняецца. Спецыялісты Дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету на працягу бліжэйшых 2 месяцаў будуць працаваць ва ўзмоцненым рэжыме, інспектаваць вадаёмы вобласці і выяўляць браканьеру. А вось адлоў вугра дазволены. Міністэрства прыродных рэсурсаў аховы навакольнага асяроддзя вызначыла месцы і умовы прамысловага вылаву вугра ў рыбалоўных угоддзях. На Віцебшчыне ён магчымы з 10 красавіка да 8 чэрвеня стацыянарнымі і пераноснымі пасткамі у шэрагу рэк і азёр рэгіёну. Поўны пералік размешчаны на сайце ведомства. Далей у Віцеблян канфіскавалі каля 150 адзінак незарэгістраванай зброі. У Расонах злачынцы з пісталетам напалі на кафэ. У Аршанскім раёне міліцыянеру нанеслі нажавыя раненні, а ў абласным цэнтры абрабавалі 90-гадовую бабулю. А самыя дзёрзкія злачынствы раскрыты амаль за суткі. Пра самыя гучныя справы, якія адбыліся ў рэгіёне за апошні тыдзень, Артур Смалякоў. Каля 150 адзінак незарэгістраванай зброі і каля 8 тысяч боепрыпасаў выведены з абароту ў Віцебскай вобласці падчас спецаперацыі «Арсенал», якую правялі праваахоўнікі. Да адказнасці за парушэнне правілаў абароту зброі прыцягнуты больш за 100 чалавек, узбуджана 13 крымінальных спраў. Основной массой в изъятом оружии является это гладкоствольное незарегистрированное оружие, которое либо осталось после умерших родственников, либо люди находят в бросовых домах. Вот. Ну и очень малая доля – это оружие времен Великой Отечественной войны, ну а также изымаемое у граждан переделанное оружие из других моделей оружия. Ну, например, из газовых пистолетов переделывают под боевые патроны. Со зброей прыйшлося развітацца і 2 раней судзімым выхадцам з Гомельскай вобласці, якія напалі на рэстаран у Расонскім раёне. У вёсцы Юхавічы пад пагрозай пісталета яны запатрабавалі ў супрацоўніцы кафэ аддаць грошы з касы. Забраўшы каля 100 рублёў і некалькі бутэлек спиртнога, злачынцы пакінулі аб'ект грамадскага харчавання, але па гарачых слядах былі затрыманы. Здесь мы хотели поехать на заработки. В Беларусь на заработки? В Россию. А здесь что делаете? Идем назад домой. А вось у Віцебску, каб завалодаць фінансамі 90-гадовай бабулі, якая пражывала ў прыватным доме на вуліцы Клінічнай, злачынец пагражаў ёй не пісталетам, а ножом. 32-гадовы жыхар горада Рудня Смаленскай вобласці ўсяго тыдзень таму вызваліўся з месцаў пазбаўлення волі. Цяпер яму пагражае да 10 гадоў строгага рэжыму. Пенсионерка жила в доме, разделенном на 2 половины. Во второй части постройки проживал ее сын, тоже уже пенсионер. Несколько лет назад он сдавал комнату нынешнему фигуранту уголовного дела. Поэтому для визита тот использовал надуманный повод, якобы хозяин остался должен ему денег. Пенсионерка достала кошелек, вынула необходимую сумму, но мужчина решил забрать всю наличность, которая у нее была. Это более 1000 рублей. Он пригрозил ей ножом, выхватил кошелек и ушел. Старушка обратилась за помощью к соседке, уже она вызывала милицию. Сотрудники уголовного розыска через несколько часов задержали разбойника в центре города. А ў вёсцы Хімінічы Аршанскага раёна злачынец не толькі пагражаў, а і ударыў ножом праваахоўніка. Супрацоўнікі міліцыі прыехалі ў пасёлак, каб праверыць дачыненне мужчыны да ўзгарання дома ў суседнім сяле. Падчас размовы аднаму служыцелю закона мужчына распыліў у твар слёзатачывы газ, іншаму нанёс ножавыя раненні, затым схаваўся в лесе. Мужчина был блокирован в районе железнодорожного переезда деревни Дятлова и задержан. При себе у него имелось 2 ножа. Сотрудник милиции госпитализирован в реанимационное отделение, где ему оказана была вся необходимая медицинская помощь. В настоящее время его жизни ничего не угрожает. Усяго за апошні тыдзень у Віцебскай вобласці зарэгістравана каля 100 правапарушэнняў. У большасці выпадкаў асобы злачынцаў устаноўлены на працягу сутак. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Некалькі сотень паясоў ад майстроў з усёй Віцебскай вобласці аб'яднала выстава конкурсу ў абласным цэнтры. У экспазіцыі толькі ручная праца. Дарэчы, гэтаму абавязковаму атрыбуту касцюма нашы продкі надавалі магічны сэнс. Пояс лічыўся найлепшым абярэгам. Гаспадыні валодалі адразу некалькімі тэхнікамі вытворчасці паясоў. Плесці ці ткаць дзяўчаты вучыліся з маленства. Тэму працягнуць нашы корэспандэнты. Этот поясочек сделан на бутыльце. Мы берем обыкновенную простую бутылку
вязальную спицу, и мы обкручиваем. Наталя Петухова дэманструе калекцыю, якую стваралі майстры лепельскага рэгіёну. Цэнтр рамёстваў ганарыцца багатай экспазіцыяй. Выкананы паясы ў розных тэхніках. Адна з самых распаўсюджаных – ткацтва на дошчачках. Узоры самыя розныя. Вось такія шырокія паясы звычайна насілі мужчыны, а калекцыя вытанчаных – для жанчын. Пояс лічыўся найлепшым абярэгам. Іх насілі не толькі для красы, і ў буднія, і ў святочныя дні. Гэты пояс плецены на ніту з гарадоцкага раёна. Яго аднавілі па элеменце адзення 19 стагоддзя. У той час арыгінал стаў каштоўным падарункам на вяселле з пажаданнем маладым добрай волі. Для нас каштоўна тое, што гэта тэхналогія зараз пашырана і ўжо стала знакам, сімвалам і выдатным сувенірам абярэгам гарадочча. У экспазіцыі некалькі соцен паясоў. На выставе прадстаўлены амаль усе рэгіёны Віцебскай вобласці. І ў кожнага ёсць свая адметнасць. Майстры кажуць, спачатку самі не верылі, што паясы стануць асноўнымі экспанатамі выставы. Звычайна іх дэманстравалі шырокай публіцы толькі з касцюмамі. Без него нельзя было мужчине, женщине выходить даже на улицу. Где-то присутствовала символика и солнышко, где-то были и продки. Ну, разные, будем говорить, символика в поясах. Падобныя паясы ўсё часцей сустракаюцца ў гардэробе сучасных модніц. Майстры ўжо працуюць над новай вясенне-летняй калекцыяй і не сумняваюцца. Хендмейд заўсёды ў трэндзе. Віктор Праліш, Марына Рамановска, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. Зорка народной артистки Казахстана Розы Рымбаевай зазяе ў Віцебску. На алеі лаўрэатаў спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення падчас адкрыцця міжнароднага фестывалю «Славянскі базар» усталююць памятны знак вядомай спявачцы. На цырымоніі адкрыцця фестывалю таксама адбудзецца ўручэнне прэміі саюзнай дзяржавы ў галіне літаратуры і мастацтва за 2017-2018 год. Імёны лаўрэатаў агучаць пазней. Праграма 27-го міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску сфарміравана на 95%. Ужо дакладна вядомы ўсе канцэрты ў летнім амфітэатры. Сярод іх шоу гумарыстаў Михаіла Галустяна і Александра Рэвы. Сёлета геаграфія ўдзельнікаў конкурсу эстраднай песні значна пашырылася. Упершыню падалі заяўкі з Гвінеі, В'етнама і Егіпта. Нагадаем, міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар» пройдзе з 12 па 16 ліпеня. Дадатковыя мерапрыемствы запланаваны з 7 па 11 і з 17 па 18 ліпеня. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі в обласці будзе воблачнае з праясненнямі надвор'я. Ноччу пераважна без ападку. Раніцай і днём у асобных раёнах кароткачасовыя дажджы. Ноччу і раніцай месцамі слабы туман. Вецер паўднёвы 5-10 метраў за секунду. Днём парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +5, +9, пры праясненнях +1, +4. Днём +12-17. У Віцебску днём кароткачасовы дождж. Ноччу і раніцай слабы туман. Тэмпература паветра ноччу +5, +7, днём +12-14.